Прывітанне, мои даражэнькія. Прайшоў час, і я зараз буду вынимать свой хлеб. Гэта мой першы хлеб у бацькоўскай хаце. Зараз потихоньку іх даставаць. Глядзіце, што ў нас атрымалася. Вось які хлеб. Першая булочка. Вось она. Сейчас зараз другая булочка. Вось третий хлебушек, булочка. Вось. А пах які на ўсю хату. Бацькі радзімыя, запрашаю вас, даражэнькія. Гэта мой першы хлеб. Мне калісьці мама прыснілась пасля сваёй пагібелі, што, дачушка, прыйдзе час, ты будзеш выпякаць свой хлеб. І ён прыйшоў. Вось первый мой хлеб у бацькоўскай хаце, вельмі гарача. Усім жадаю добра, шчасця. Магілёўская область, Глузкі раён. Дзякую вам, што заходзіце, падтрымліваеце.